Вы толькі ўявіце, пачатак лета, а вы ўжо стаміліся. Але яшчэ вясной вашы сябры запрасілі вас слухаць спевы салаўёў на лецішчы. І вы згаджаецеся. І вось мы ўжо слухаем спевы салаўёў. Нас чакала неверагодная эстэтыка, абсалютна ў стылі нашых сяброў. Усё з густам, усё прадумана да дробязяў. Без крыжэлак, без гадзінніка, затое з салаўямі, з камарамі, з шашлыкамі. Мы шмат размаўляем, дзелімся ўражаннямі ад падарожжа, п'ем мараўскае віно, атрымліваем асалоду ад размовы і віна. Мы нават вешаем сімвалічны сцяг як сімвал лета, свабоды і адпачынку. Разам таксама раздзягаем сяброўскае вогнішча. Дарэчы, у нас тут конкурс шашлыкоў, глядзіце, розныя марынады. І не толькі марынады. Я бы хотела, чтобы вы угадали, что... Сябры цешаць нас, а мы іх часцінкай нашага падарожжа, сувенірамі з іх самага любімага горада Парыжа. Наогул мы атрымліваем асалоду ад лета. Бліжэй да ночы мы загадваем жаданні, як дзеці, толькі дарослыя. І ў пачатку навальніцы мы пускаем караблікі з гэтымі жаданнямі па вадзе. Ушчыпніце мяне, гэта не казка, гэта ўсё сапраўды. Хай усе гэтыя жаданні здзейсняцца. Хай нашы і вашы жаданні заўсёды здзяйсняюцца. Пасля дажджлівай ночы я лаўлю вайб вясковай раніцы. У дзяцінстве ў мяне такога не было. Мая бабуля жыла ў горадзе. І мы зноў слухаем салаўёў, а потым снедаем. Я так даўно марыла паесці яечню на прыродзе. Слухайце. Тут жа мы варым каву, як вы бачыце. Мы выбіраем рабіць гэта менавіта на прыродзе, а не ў хаце. Гэта так рамантычна. Увесь час паралельна мы слухаем салаўёў, вы ж памятаеце. А потым мы ідзем гуляць па вёсцы. Заўважаем усё вакол, любуемся, здзіўляемся, абмяркоўваем. Мы нават ловім рыбу рукамі, а потым ідзем карміць мясцовых коцікаў. Мы кайфуем ад сустрэчы з прыродай, натхняемся, дзелімся ўражаннямі, абмяркоўваем планы на наступныя сустрэчы. Мы зноў заўважаем, якая прыгожая наша Беларусь. Калі па-чэснаму, мы троху сумуем ад таго, што выходныя дні падыходзяць да канца. І, дарэчы, прыемны бонус, адсутнасць інтэрнэту, толькі дадаў атмасферы адпачынку ад абавязацельстваў. І дадаў атмасферу свабоды. Ну што гэта, калі не рэтрыт? Спадабалася?